and I will strike down upon thee with great vengeance and furious anger. Вітаю, сябры, вы на канале Гулец, і сёння мы нарэшце вяртаемся да нашых гульнявых прыгод. У меня там быў невялікі адпачынак, там каляда да Раства. Это файна, гэта ўжо прайшло у нас, таму мы нарэшце будзем пачынаць гуляць у Half-Life 2. Чаму Half-Life 2? Таму што я пачаў асабіста яго перакладаць. Ну як перакладаць? Я просто выпраўляю тое, што было да гэтага перакладзена. Там чалавек перакладаў вось вельмі даўно. Таму я буду просто так выпраўляць мелкія такія хібы, вось штосьці кшталту таго. А па навінам, што я магу вам сказаць па навінам? Я і далучыўся да перакладу Ведзьмара 3. Мінулае відэа я там выкладаў якраз з праходжаннем невялікім. Яны цяпер спыняцца на конт Ведзьмара 3, пакуль мы займаемся перакладам. А на конт Half-Life 2 я буду час ад часу туды яго выкладаць. Менавіта выкладаць, і Сталкер мы першы будзем яшчэ праходжваць. Ну, можа быць, там стрымы першыя ўжо будуць трапляцца на гэтым канале, вось там паглядзім. Таму давайте хутчэй уже пачынаць гуляць. Калі вы будете бачыць тут нейкія хібы, нейкія тут памылкі ў самым перакладу, пішыце ў каментарах. У дыялогах там я нічога яшчэ не выправляў, я толькі тут інтэрфейс паспеў выправіць. Вось. Таму глядзіце, сачыце, людзі, і пачынаем. Прачніцеся і спявайце, містер Фрейман. Прачніцеся і спявайце. Не тое, каб я хацеў сказаць, што вы спалі на працы. Ніхто больш не заслугоўвае адпачынку, чым вы. І ўсе намаганні ў свеце былі б марнымі, пакуль... Ну... Давайте просто скажем, што ваш час зноў надышоў. Правильный человек у належном месцы может змяніць свет. Дык прачніцесь, містер Фрейман. Прачніцеся і ўдыхніце пах попелу. Ну, ха-ха. Прям ностальгія невеликая. І я і не заўважыў, як ты сеў. Ну, вядома, ты мяне не заўважыў. Ой, не горад, а турма. Блин, прышпільна. Ну, як вы бачыце, дыялогі тут знізу яны вельмі недакладныя. Таму, зразумела, яны будуць выпраўляцца. Плюс, як вы заўважылі, тут там, дзе вінна быць «е», літра, там просто «і». А вось. Таму... Зноў доктор Брын? Я спадзяюся, што ў места 14 бачыў яго апошнім разам. Рухайся! Таму не будзем гэта выпраўляць. Можаце не звяртаць увагу на гэта ўсё. Рухайся! Можете звяртаць. Стоять! Праходзьце са мною, грамадзянін! Нічога сабе, адразу. Гэта нейкая памылка, у мяне звычайны міграцыйны білет, як ува ўсіх. Я хацеў паглядзець. Цікава ж, а? Заходь! Ну, файна, я зразумеў цябе. Фу! Опа! Дапамога патрэбна? Не, я сам спраўлюся. Назад! Для гэтага мне спатрэбіцца крыху прыватнасці. Дарэчы, я павінен табе піва. Гордан, гэта я, Барні з чорнай мезы. Прабач, што напалохаў. Я разыгрываў спектакль перад камерамі. Я працую на ГА для прыкрыцця. Трэба хутчэй, бо падазрэнні могуць быць. Я ж ніколі не выканую нормы катаванняў. Так, Барні, у чым справа? Я заняты важным тэстам. Прабач, док, але паглядзі, хто тут. Боже мой! Гордан Фрейман? Як нечакана. Я таксама не чакаў, док. Ён ледзь не сеў на экспрэс да новага праспекту. Ну, Барні, і што ты прапануеш? Я думаю, тут недзе была Алекс. Можа, яна прыдумала, як яго сюды даставіць?
Ну, калі ён будзе трымацца далей ад пастол, усё будзе добра. Слухай, мне трэба ісці, док, мы так моцна рызыкуем. Добра, Гордон, рада цябе бачыць. Файна, Гордон, табе давядзецца ісці да лабараторыі доктара Кляйнера самому. Ох, курва! Гэтага я і баяўся. Давай сюды, Гордон, пакуль ты мяне не раскрыў. Пастаў скрыню, каб выбрацца праз акно, і ідзі на плошчу. Я цябе пазней знайду. І як тут падабраць-то? А, во. Скрыню якраз. Опа. Блин, такі невялікі экшен. Блин, прям ностальгія. Я уже потиху вспоминаю, як это ўсё было. Дарэчы, хочу казаць, што дыялогі я тут не рабіў. Это рабіў той чалавек, які да гэтага рабіў тут увогуле пераклад. Падабей гэты слоік. Ябло забей, калі ласка. Так. Ты что, собака ошалела? На, блин. Тихо, тихо. Тихо. Не бей меня, засранца. Все, пошел по своим справам. Я ему твару, и он мне по сраке. Я бачу, что вот гэтая холера за мною сачыць прям. И она за мною прям ідзе. Проходь. Эй, тихо, тихо. Ну я зразумел, вы там шо, кого расстреливаете-то? Вы, пошли в дупу, блин. Холера, воздеры. Хотите вы меня сфотографовать? А я не фотогеничный, усё. Стоять! 53-е урвание! Стоять! Ну ёпта! Одразу по твару-то, а? Проходь! Тихо! Ну, ай, блядь, все, пошел в дупу. Я зрозумел. Мне туда не проникнуть. А? Псайцы! А я что тебе зарбил? Пошел в дупу, блядь. Лайный лак. Сюда! Опа, ну-ка, ну-ка. Ну. Хутка на дах! Нега гублять ні хвилини! А? Ратуйтеся! А ось яны! Я зрозумел, все. Хлопцы. Вы меня тут ратуете, я так бачу. Блять, яны одразу знизу идут. Давай сюда, хутка. Та, давай, тримай. Тримай, малайчина. Родима тебе не забудет. Оп, вот такими подскоками. Твои же, яны ж не стреляют. А чего? А чего яны одразу за мной? Это что я зробил? Неужели меня уже познали? Поспели познать уже. Твою ж налево, давай. Оп. Ось такие мувы невеликие. Давай. Опа. Так, ну не кепска. Так, ну може набої якісь я тут могу знести, не? Что? Чмура на тубок. Я его наверх уже не могу. Это... Нет! Хлопцы, я ничего не робил! Нет! Ой! Эй! Опа! Ну уже не! И кто нам допомагає? Ну-ка. Я так разумею, доктор Фріман? Ви маєте рацію? Нам треба спішатися. Комбайну може і тяжко роз'юшити, але коли гэта уже зробив, лепшим на вочы не трапляться.